Ідзе Рабінович па вуліцы, бачыць, на дарозе ляжыць кашалёк. Падымае, глядзіць, лічыць грошы. Ой, вей, 3 рублі не хапае. А я могу рассказать свой анекдот про габрэяў. Прыходзяць гумарысты да рабіна і пытаюцца: «Рабі, скажыце, калі ласка, вось мы тут не ведаем, можна жартаваць з габрэяў, ці ўсё ж нельга?» А рабін кажа: «Паслухайце, мае дарагія, з габрэяў нельга жартаваць не смешна». Прывітанне, Сергей, Прывітанне. як маецеся? Дзякуй, добра. Я ведаю вас як беларускамоўную асобу заўсёды. Вы ад маленства размаўляеце па-беларуску? Ну, як большасць беларусаў майго веку, я вырос у беларускамоўнай сям'і. У шизофрэнічнай сітуацыі, калі у сям'і гаварылі па-беларуску, а ўжо ў школе, на рабоце, у прэсе ўсё было па-расійску. І ў школе нас вучылі нават, што з часам усе мовы атанродзе станецца толькі адна мова міжнародных адносінаў, гадайце якая. То бок вашыя бацькі былі свядома беларускамоўныя, ці яны проста выхаваліся самі беларускамоўным Яны выхаваліся натуральна. Іхныя бацькі гаварылі па-беларуску, вёска гаварыла па-беларуску, мястэчка гаварыла па-беларуску. У вас ёсць мянушка ў сацыяльных сетках, шлёма. Адкуль гэтая мянушка? Ну, гэта псевданім ваш? Так, это псевданім, дакладней, гэта постпсевданім. Я працаваў на радыё, і усе, хто працуе на радыё, большасць стараецца схаваць сваю асобу, бо калі там працуеш, пачынаюць усе званіць: радня, там пастаў песню, там тое зрабі, альбо до чалавека прэсе, это ж. І мне, як першы раз я ўжо было, все, я іду ў эфір, і трэба было. Я лихоманкова думаў, што ж такое выдумаць такое, і нешта адкрыў нейкую там газету ці што, і бачыў прозвішча Шлёнскі. Ну, я думаю, пацуе, кароткая, добра, раз, назваўся. І Іра Куропаткіна неяк мне: шлёма, шлёмачка, там тое. І ўсе такія на рабоце: о, будзеш цяпер шлёма, і ўсё, дакрысціла. Сёння у рубрыцы «Дзіцячая замова» распавяду вам некалькі моўных цікавінак. Першае. Адметная з'ява беларускай мовы – клічны склон. Варта карыстацца гэтымі формамі, пагатоў, што для нашых продкаў яны былі натуральнымі і звычайнымі. Можна сказаць: Максім, Валянцін, Мікалай, падыдзіце да мяне. Але ж наколькі прыгажэй будзе: Максіме, Валянціне, Мікалаю, хадзем разам у грыбы. Можна звярнуцца: спадар дырэктар, калі адкрыецца спартовая зала? А можна сказаць іначай: спадару дырэктару, ці будзе мне прэмія ў гэтым месяцы? У клічным склоне можна звярнуцца не толькі да чалавека, але следам за Максімам Богдановичам паўтарыць: краю мой родны, як выкляты Богам. Другая. Часта ўжываем слова дзяўчынка і дзяўчына. А як жа слушна сказаць у множным ліку? Даводзіцца чуць формы дзяўчынкі і дзяўчыны. У літаратурнай мове гэта лічыцца памылкай. Правільна гэтак. Ад дзяўчынка мы скажам дзяўчаткі, а ад дзяўчына мы скажам дзяўчаты. Наперадзе ішла маленькая дзяўчынка, а за ёй яшчэ 3 дзяўчаткі. У шэрагу стаяла адна дзяўчына з чорнымі валасамі, а іншыя дзяўчаты былі бландынкамі. А у вас няма габрэйскіх каранёў? Адкуль такая вас цікавасць у вас да габрэйскай культуры, да габрэйскага гумару? Ну, па-першае, жыццё такое, што вакол нас, то і з намі. Ну, як я ўжо казаў, маці ввогуле вучылася ў школе ў Зэмбіне, у габрэйскім мястэчку. Ейны бацька і ейны дзед, пра іх, як бабка казала, з жыдамі зналіся. Это значыць, як бы у іх быў больш высокі статус на вёсцы, чым звычайна, бо жыды ўсіх як бы у сваё кола не прымаюць. А з бацькоўскага боку ёсць легенда такая сямейная, што мы паходзім з выкрыстаў так званых. То значыць, габрэяў, которые перашлі на каталіцтва, атрымаць нейкія пэўныя там ці льготы, ці што там давала тагачасная. Ну, это можа там які 18-19 век. Дарэчы, калі размаўляць пра традыцыйную назву габрэяў
жыд, то яна ж стала успрымацца негатыўна толькі, мне здаецца, перадусім у Савецкім Саюзе. Калі пачалася русифікацыя, і ў беларускай прэсе просто это московское начальство, понаехавшее со своими стереотипами, стало забараняць беларускім журналістам беларускай прэсе уживать слово «жид» як бы абразлівае. Якое ў беларускай мове ніколі такім не было. Это была просто натуральная назва Так. народу, як у польскай мове «жид». Это, Гэта і вызнаўца юдаізму. А па-расійску чамусь это абразлівая форма, і яны як бы на свой капыл гэта разумелі. І просто сталі прымушаць, і гвалтоўна это слово раптам стало непрымальным. Хаця заўсёды, мае бабкі абедзве гаварылі жыды без всякага кантэксту, папросту як беларус, як украінец, як рускі. Калі ўзяць, напрыклад, кнігу таго ж самага Змітрака Бядулі, то ў «Жыды на Беларусі». 1918 годзе ён выдаў кнігу «Жыды на Беларусі». А Францішак Багушевіч, напрыклад, з вялікай сімпатыяй пісаў пра жупранскага шынкара Бэрку. Сеў жыдок у нас у вёсцы, пры гасцінцы, пры дарожцы, меў ярмулку, трэпкі, цыцаль, балахоне новы гіцаль, 6 дзяцей ад жонкі рохлі, паўвасьміна меў картохлі. Чаму мы маглі б павучыцца ў габрэяў? Ну, па-першае, іроніі, самай іроніі, дыстанцыю да сябе. Як кажуць, все габрэйскія анекдоты пра габрэяў прыдумваюць самі габрэі. У іх іронія – это адзін з галоўных матываў увогуле жыцця. І што ў анекдотах, што нават у лаянцы. Ёсць там праклёны беларускія, напрыклад. Яны такія, сапраўды, калі чалавек жадае зла, то ён жадае зла. Напрыклад, каб праз твае рэбры каза траву ела. О, это значит, каб вельмі чалавек, моцны праклён, дарэчы. да, каб чалавек памёр не пахаваны, каб у траве ляжаў. На ідыш там, я не памятаю дакладна, як вучыць, але каб цябе насілі на руках. І вось гэтая іранічнасць, двухсэнсоўнасць заўсёды у габрэйскай культуры існуе. І што ім памагае жыць, бо без іроніі, без сарказму, без смеху ввогуле жыццё робіцца чорна-белым. Ну, а яно ж вельмі складанае. Так, сапраўды, я думаю, нам трэба тут павучыцца ў габрэяў. Беларусам гэтага не хапае. Ну і плюс трэба ўпарта трымацца сваёй культуры. У гэтым сэнсе габрэям пашанцавала, пашанцавала, канешне, у двухосці, яны праз вякі былі рэпрэсаваныя. У розных краях па-рознаму. Высяляныя, перасяляныя, всякія там межы аседласці. І як бы праз гэтыя вякі выгадаваўся такі цвёрды характар жыць, не гледзячы ні на што, і старацца жыць добра, і дабрабыт, і даваць адукацыю дзецям. Бо калі не даваць сваю адукацыю, то нехта дасць іншую. Яшчэ, я думаю, мы можам павучыцца, і ў некаторай ступені ўжо вучымся. Гэта салідарнасць, якую праяўляюць габрэі на ўсім свеце, дапамагаюць адно аднаму заўсёды, падтрымліваюць. Беларуская хіба ёсць прымаўка, што жыць жыда за руку цягне. Салідарнасць і ўзаемадапамога – гэта тое, што, можа быць, бракавала беларусам да пэўнага часу, але апошні год мне, стараму цынічнаму чалавеку, перагарнуў усё уяўленне пра беларускі народ, бо я нават не ведаў, што мы такія добрыя, што мы такія салідарныя, што мы так можам. А зноў жа, калі вярнуцца да габрэяў, яны даюць цудоўны прыклад адраджэння сваёй мовы. Адраджальнік іўрыту Элізер бен Егуда нарадзіўся ў Беларусі, у мястэчку Лужкі на поўначы Беларусі. Абсалютная большасць ізраільскай эліты паходзіць з Беларусі. Так, гэта таксама можна адзначыць. З вялікага княства літоўскага, скажам так. А нават, я больш скажу, усю папулярную сучасную музыку мы маем, дзякуючы двум беларускім габрэям, якія выехалі ў Амерыку. Гэтых братоў было прозвішча Чыж, яны былі з Белаазёрска. І калі яны прыплылі ў Амерыку, то мытнік, які сустракаў усіх гэтых эмігрантаў новых у порце, яны сыходзілі з карабля, ён перапісваў і выдаваў нейкія паперы, то есть, каб все было фармальна. Як ваша прозвішча? Чыж? Нет. Нема ў яго магчымасці напісаць такое слово па-ангельску. Ён напісаў Чэс. Ну, яны сталі браты Чэс. Яны заснавалі потым фірму гуказапісу, якая ўжо на шчыльным рынку патэфонных пласцінак, грамафонных пласцінак у Амерыцы
заняла нишу, которая была пустая. Бо продавалася музыка для белых. А чорных у Америцы было, ну, на той час 20% насельніцтва, и это был рынок огромный. И они стали записывать и продавать черную музыку для черных. И так повстала фирма гуказапису «Чес», якая до гэтага часу існуе. И она почала с негритянского фольклору. Тогда еще нават он блюзом не назывался. Он был такой gospel, spirituals, фольклор на релігійныя тэмы. Потым гэты блюз перарадзіўся ў джаз, а джаз перарадзіўся ў масу іншых накірункаў, пачынаючы ад рок-н-рола, фанка і дыска, і канчае уже вельмі цяжкімі сучаснымі авангарднымі формамі, якія цяжкія для зразумення неадукаванаму чалавеку. І это ўсё дзякуючы двум белаазёрскім жыдам па прозвішчу Чыж. Сергей, дзякуй вялікі за гутарку. А больш падрабязна пра запазычанні з ідыша ў беларускай мове мы раскажам у нашай рубрыцы «Граматыка». З вами все добре? А што вы лэхаеце, лотры такія, ды гіцалі? Геть адсюль са сваёй хэўрай! Шлемазлы вы такія! Вось адбрыў дык адбрыў. Яшчэ некаторыя з нас засталі той час, калі ад габрэяў сталага веку можна было пачуць мову ідыш. Мову, якая ўзнікла на базе верхнянямецкіх дыялектаў са шматлікімі запазычаннямі з арамейскай і старагабрэйскай. Ды і не дзіва, габрэі з'явіліся на тэрыторыі Беларусі ў 14 стагоддзі. У 18-19 стагоддзях колькасць габрэяў у беларускіх гарадах і мястэчках сягала 70-80%. Сёння гэтая лічба, канешне, непараўнальна меншая, ды і ідышу проста так ужо не пачуеш. Плёнам шматвекавога сумеснага існавання сталі шматлікія моўныя запазычанні. Беларускія словы траплялі ў ідыш, а ідышызмы траплялі ў нашую мову, сярод якіх, напрыклад, рахунак, фанаберыя, гвалт і гандаль. Хто яшчэ іх не ведае? Але цяпер хацелася б пагутарыць пра тую эмацыйна-экспрэсіўную лексіку, якую нашыя продкі пазычылі ад шматлікіх габрэйскіх краўцоў, шаўцоў, гандляроў, купцоў, ліхвяроў, па чые паслугі звярталіся і з кім жылі попач. Але большасць з іх не знойдзеш у нарматыўных слоўніках, хоць яны працягваюць жыць у вуснах народа. Не заўсёды зразумелыя для сучаснай моладзі, часта непаліткарэктныя, але такія каларытныя і сакавітыя. Паслухайце, як беларусы часам маглі назваць неразумнага чалавека, скарыстаўшыся мовай суседзяў. Шлёма, шлемазл, кепала, мішугін, ламедуда. Махляра клікалі герцыкам, блазана лабушнікам, а непаслухмяных дзетак шэйгіцамі, бахурамі і гіцалямі. Даставалася і жанчынам, пра якіх казалі проста лахудра. Беспарадак ды гармідар і сёння некаторыя называюць халемусам і верхалам. Пра нейкія нячыстыя справы скажуць шахер-махер, пра доўгае непрывабнае адзенне лапсардак. І слова хана у значэнні канец, нам усім канец, аказваецца, таксама прыйшло да нас ад братоў габрэяў. Мы таксама хаім, то бок ганім іншых, лэхаем ці лахаем у значэнні вядзем пустыя гутаркі, ды ладзім гешэфты, то бок угоды. Вельмі цікавым падаецца гутаркова зніжанае слова хеўра у значэнні банда, шайка, якое, як ні дзіва, пайшло ад таго самага кораня, што і словы хаўрус, хаўруснік, якія сёння мы ўжываем у пазітыўным значэнні саюз, саюзнік. Больш за тое, на меркаванне даследчыкаў шмат якія словы з турэмнага арго таксама маюць габрэйскае паходжанне. Фраер, свабодны, той, які не сядзеў у турме. Шмон, ператрус, ксіва, пашпарт, дакумент. Феня, спосаб, чын, ботаць, размаўляць. Хіпеш, вопшук, маліна, злодзейскі прытулак. Хаза, хата, дом. А якія з габраізмаў дагэтуль ужываеце вы?
Шалом, мои дорогие! З вами быў я, калі вы не здагадаліся, Віктор Шукіловіч і праграма «Мова на нова».